Проект «Пара», аўтар Яўген Валошын. Ёсць рэчы, у якіх многія беларусы ніяк не хочуць сабе прызнавацца. Называюць нас некаторыя, так абагульняючы народ, цярпіламі, хатаскрайнікамі, пасобнікамі акупантаў. Справядліва ці несправядліва? Чаму я падымаю гэтую тэму? Вайсковыя сцэнары, якія апісваюцца праектам «Пара», яны зараз рэалізоўваюцца на нашых вачах. Пагутарым сёння пра дзеякія нюансы. Гістарычны момант набліжаецца. І вельмі важна, у якім стане і статусе беларусы падыдуць да гэтага моманту. Якія рэальныя настроі ў Беларусі датычна Украіны, Захада, рэжыму Лукашэнкі, Пуціна, Расеі, мы абсалютна не можам гэтага ведаць. Вось у 2020 годзе перад выбарамі быў выцек з Акадэміі навук Беларусі, сацыялагічныя пытанні. У Менску за Лукашэнку было 20% людзей плюс. І трэба ўлічыць, што беларусы падчас сацыялагічных апытанняў у тым ліку могуць быць звышакуратныя. Карцінка для Лукашэнкі магла быць яшчэ горшая па Менску. А што сёння мы не ведаем. Сацыялогіі няма ад слова зусім, нейкай такой грунтоўнай, на якую можна абапірацца. І вось гэтыя рэпрэсіі, нагнятанне страху. Усё гэта ўплывае на людзей. Людзі робяцца некаторыя закладнікамі стакгольмскага сіндрому. А таксама масіраваная прапаганда, таксама ад яе ёсць сплён. Таму мы не можам ведаць рэальнай карцінкі, але абапіраюся на свой макрасвет. Ведаю людзей, якія сёння працуюць на прадпрыемствах, якія абслугоўваюць абаронку, розныя там МЗКТ, Агат, Інтэграл, і адчуваюць сябе шчаслівымі і задаволенымі, як каты, якія ўпёрлі масла са стала, ладзяць сваё мірнае жыццё, а ў гэты час іхныя гэтыя вырабы ўжываюцца на вайне, гінуць людзі. Гэтую непрыемную тэму падняў каліновец і аналітык Вадзім Кабанчук падчас інтэрв'ю на рацыі. Паслухайце ўрывак. Абаронка беларускага рэжыму працуе в інтарэсах Расійскай Федэрацыі. На головы украінцаў, украінскіх воінаў сыплюцца боепрыпасы і выкарыстоўваецца вайсковая тэхніка, якая вырабляецца в Беларусі. Тому я просто так хочу нагадать белорусам, что вы же не думаете, что вы там отсидитесь за фираночкой тихенечко. Мы тут не при справах. Не, господарство, вы уже при справах. Потому что это вашими руками и вашей працей, я маю на увазі тих, хто зараз радується, можливо, великих заробкам на підприємствах оборонки білоруської. Бумеранг вернеться. І ви просто не ведаєте, з якою емоцією і з якого боку він вернеться. Але обов'язково вернеться, бо це духовні закони гэтага світу. Існуе гіпотэза, што такія паводзіны беларусаў – гэта наш спосаб выжывання. Прайшлі не праз адну акупацыю, умеюць выжываць, захаваліся як народ, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі сёння, што это вялікае дасягненне. Але паклаўшы руку на сэрца, вось за межамі Беларусі, дзе небяспека не пагражае так, як там, я гляджу на людзей, некаторыя добра займаюцца выжываннем, некаторыя высокакваліфікаваныя, все добра з выжываннем, з грашыма. Вось ты малайчына, што ты па-беларуску размаўляеш, а мы, выбачай, будзем свой выбар рабіць, так? Які нам цэлыя інстытуты пракрэмлёўскія калісьці навязалі. Няма думкі няма у сістэме каштоўнасцяў, так? Правільнай расстаноўкі гэтых каштоўнасцяў. У такі момант, калі такія геапалітычныя справы вырашаюцца, калі вырашаецца будучыня Беларусі, абсалютна няма пра гэта думак. Вось у мяне справядлівая прэтэнзія, а это ж таксама, это частка беларускага народу. Альбо я вярнуся да падзеяў 2020 года. Сотні тысяч людзей выйшлі. Я тады сам быў шакаваны, не чакаў, што так гэта адбудзецца. І самыя адважныя перлі на амбразуру, патраплялі пад гэтыя гранаты, страшвалі канцавіны. Колькі людзей гінула тады? Это ж вось гэтая лічба, што загінулі агулам там 30 чалавек, это зусім не канчатковая лічба. Калі-небудзь мы будзем шакаваныя. Некаторыя байцы палка Каліноўскага расказвалі, што ведаеш, трыгерам, чаму мы увогуле пайшлі на вайну, стала тое, што мы пабачылі жыўцом, як забіваюць людзей лукашэнкаўцы. І тады на карані беларускі народ не змог так сябе праявіць, каб гэта ўсё спынілася. Альбо сплылі гэтыя пратэсты, пачалі тысячамі заграбаць палітвязняў, людзей проста знішчаюць, забіваюць там, ламаюць.
все пра гэта ведаюць, но праявіць сябе беларускі народ не змог, каб спыніць гэта на карані. І я разумею, што падобнае было, дарэчы, і ў Польшы ў 80-х годах, нешта падобнае, падобных маштабаў. Калісьці у Гішпаніі, у Партугаліі многія праз гэта прайшлі. Але калі ўсё зменіцца, пальцам паказваць будуць менавіта на нас, і мы будзем на слабых пазіцыях. Ці ўся гэта армада сілавікоў, это ж 100 000 плюс. Все гэтыя суддзі, пракуроры, следчыя, КДБшнікі, спецназаўцы, так, якія вот братушкі вот этой расійскай арды. Это ж таксама беларусы, частка нашага грамадства. Калі ўсё памяняецца, то яны ж пачнуць перафарбоўвацца, як хамелеоны, і ўсё, яны нават далучацца да беларускага вызвольнага войска, таму будзе неабходна проста разглядаць з мікраскопам і прымаць меры, каб, скажам так, каб гэтыя ўсе лукашэнкаўцы, каб яны не маглі рэалізаваць свой патэнцыял, вось так мякка скажу, іначай краіна забуксуе яшчэ на 40 гадоў. Таксама частка вялікая беларускага грамадства па вялікім рахунку. Чаму я ўвогуле кажу там пра перамены і гэтак далей? А таму, што працэсы сведчаць пра тое, што вайсковыя сцэнары, якія мы апісваем на пары, яны зараз рэалізоўваюцца на нашых вачах. І астраўка стабільнасці ў Беларусі не будзе. Магчыма, вы помніце, на пары выходзіла інтэрв'ю з Сахашчыкам, дзе ён тлумачыў, чаму з тэрыторыі Беларусі рыхтуецца наступ на Балтыю. І ўзніклі пытанні, а хто табе паведамляе увогуле вот гэтыя планы Генштаба, што это за крыніцы, з якімі мэтамі, это ж, напэўна, кантраляваны выцек. Но я дапускаю, што наўмысна гэта робяць для таго, каб інфармацыя трапіла на захад, публічна, каб все паперапалохаліся, належным чынам падрыхтаваліся максімальна аператыўна, і Пуцін не наступаў з тэрыторыі Беларусі. Але праблема ў тым, што гэта не атрымаецца. Пуцін будзе наступаць. Лічыце, што зараз я вам даю інфармацыю з Генштаба РФ, вот сядзеў, піў гарэлку з Герасімовым, так? І ён мне вот расказаў пра гэта. Плюс-мінус, гарантую вам, што гэта так. Па-першае, Пуцін будзе наступаць. Но ўжо былі выцекі інфармацыі, ліст Володіна, значыцца, што нам неабходны экспарт хаосу, і нашай у Расіі будзе напружанне і страцім уладу, гэта калі коротка. Гэта іхная тактыка. Яны вымушаныя для захавання ўлады ісці на вайсковай эскалацыі. Это першы момант. І ўвогуле, атрымаўшы беларускі плацдарм, такі падаруначак з-за здрады Лукашэнкі ў 2020 годзе, грэх ім не скарыстацца, ну уявіце сабе, вы аўтааматар, такую аналогію правяду, так? Фанат аўтамабіляў. Вы ўсё жыццё капілі, хацелі, вы купілі класную машыну і вот не можаце ездзіць на ёй. Ну хочацца ездзіць, і ты будзеш все адно все рабіць, каб это скарыстаць. А гэта ўжо все беларускі плацдарм у кішэні ў Пуціна. Няўжо вы думаеце, што ён чагосьці пабаіцца адмовіцца ад гэтых планаў? І што гэта могуць быць за планы? Што яны зараз робяць, што яны плануюць? Спачатку пра Украіну. Вы бачыце, зараз адбываецца навал на Харкаў, там будзе навал на Сумы. Яны паспрабуюць прарываць франты, узяць там новыя тэрыторыі, можа быць, абласныя цэнтры. І ва ўкраінскіх медыях паніка. Но калі звоніш байцам на фронт, я так і рабіў, што адбываецца ў вас там і гэтак далей, не перажывай, сітуацыя кантраляваная, небяспечная, але кантраляваная. Наўрад ці ім это атрымаецца. Тым часам, ну яны будуць, канешне, спрабаваць. Тым часам гэтая прыхаваная мабілізацыя з Расіі ідзе поўным ходам, вось так у іх ахвочых на вайну адправіцца, а раптам выжыву, куча грошай, загінула там параненая паўмільёны, ну і сёння кантынгент ва ўкраіне блізу паўмільёна, а можа быць і больш, вельмі сур'ёзны. І вось яны, калі не атрымаецца нічога ва ўкраіне захапіць, а яны будуць спрабаваць. І ў тым ліку яны, магчыма, будуць спрабаваць з тэрыторыі Беларусі. Все гэтыя расказы, што мяжа ўмацаваная, абстрэлы з тэрыторыі Беларусі, так, нейкая эскалацыя, будуць прасочвацца як прусакі, па трубах, калі спатрэбіцца, як у Аўдзееўцы, так. Яны ж не шкадуюць сваіх людзей пад заградатрадамі, даюць нейкую наркату і будуць там нейкія ёсць калідоры, абстрэльваюцца, не абстрэльваюцца, адныя палеглі, па трупах пашлі іншыя, будуць кідаць туды людзей. Магчыма, нават лукашэнкаўскае войска пад прыцэламі заградатрадаў дайграліся. Вот это варыянт, які можа быць па Ўкраіне. Другі варыянт,
нягледзячы там, што яны будуць украінцаў спрабаваць напружваць, калі там не атрымаецца прасунуцца, дай Бог, яны паспрабуюць звязаць украінскія войскі, новымі мабілізаванымі пазакрываць дзюры на франтах, а самыя кваліфікаваныя войскі перакінуць у Беларусь для нападу на Балтыю. І я б не ставіўся скептычна да інфармацыі, якая там распаўсюджваецца тэлеграм-каналамі. Все абсалютна лагічна, што інфраструктура чыгункі рыхтуецца для прыёму тэхнікі і вайсковага кантынгента. Все так акуратна пра гэта пішуць, баяцца памыліцца. Ну так это і ёсць, это відавочныя абсалютна рэчы. Все рыхтуецца, і нейкія, значыцца, самалёты прыбываюць на тэрыторыі Беларусі з новай актыўнасцю. Я вельмі сур'ёзна да ўсяго гэтага стаўлюся. У Падбыхавым там ці ў Быхаве агарадзілі тэрыторыю калючым дротам. Падобнае нешта было перад вайной, калі ішлі на Украіну ў 22 годзе. Это якраз такі для прыёму кантынгента вайсковага. Это все робіцца, выставяць аўтаматчыкаў, там, каб лішнія вочы нічога не бачылі, не фатаграфавалі. Гэта для прыёму расейскага кантынгента, нават не сумнявайцеся. І яны паспрабуюць з нашай тэрыторыі пайсці на Балтыю. Хапае пакуль што ў іх тэхнікі для пэўных задач. У іх хапае дронаў, самых найноўшых і найлепшых. Яны майстры ў выкарыстанні сістэмы радыёэлектроннай барацьбы. Все рыхтуецца, все у іх, гэтыя планы яны будуць рэалізоўваць. Ну, праблема для нас вялікая, калі это будзе рэалізоўвацца. А рэалізоўвацца гэта можа, варушняк вось гэты можа пачацца ўжо гэтым летам, пачнуць там прыбываць вайскоўцы, тэхніка. Восенню пакуль суха і пакуль НАТО ў Балтыі не разгарнулі свае сілы. Таму так ці інакш адскачыць ад гэтага вайсковага сцэнара. Ну, а для Беларусі я ўжо неаднойчы пра гэта казаў, што гэта і ўдары, і ў будучым і інтэрвенцыя вайсковая, і што Беларусь полем боя стане. Гэта проста відавочны сцэнар. І вось калі гэта адбудзецца, а ўжо это відавочна, што гэта адбудзецца, астраўка стабільнасці не будзе, тут ужо можа быць задзейнічаны варыянт беларускага вызвольнага войска. Вось гэта запасная карта, да якой некаторыя сёння не вераць у яе. І некаторыя да гэтага ставяцца вельмі скептычна. А хто вас прапусціць? А вас мала, лукашэнкаўцаў многа, яны кваліфікаваныя. Вы не зможаце даць ім бой. У ранейшых відэа я тлумачыў тэхнічна, якім чынам вось гэтая ідэя спрацуе, я зараз не буду на гэтым наўмысна спыняцца. Ну а калі так вот агулам паглядзець, так жа неаднойчы здаралася ў гісторыі, і той жа Вадзім Кабанчук прыводзіць гістарычныя аналогіі. Такія прыкладна вызвольныя арміі неаднаразова стварались падчас гісторыі і Першай і Другой сусветнай вайны. З дапамогай менавіта такіх армій былі адроджаны цэлыя дзяржавы. Яны вярнулі сваю незалежнасць, в тым ліку і Польшу, в тым ліку і краіны Прыбалтыкі. І таму казаць, што гэта немагчыма, ну, як мы ведаем, тыя, хто трохі цікавіцца гісторыяй, гісторыя ідзе па спіралі. То, что немагчыма было вчора, становится магчыма завтра. Мы таксама не думали, не прогнозовали, что калісьці в Украине паўстане нацыянальная адзінка беларуская полк Каліновскі. Да, мы зараз входим в склад ЗСУ, але все роўна гэта уже братэрства, якое будзе існаваць і па-за ЗСУ, ці нават неяк зменяцца абставіны, мы маем уже падрыхтаваных, вышкаленых хлопцаў, которые еще 2-3 годы абсолютно не имели такого досвіду. Беларусы упершыню за 100-гадовую историю наўпрост воюют со своими стародавними ворогами Российской империи. Мы их знищаем и берем в полон. Наконт стварэння беларускай вызвольнай армии в Европе. Я больш чым перакананы, што ў выпадку агрэсіўнага сцэнарыя нападу на краіны Балтыкі і Польшу, гэтыя краіны дазволяць беларусам ці зрабіць свае беларускія аб'яднанні в рамках войскаў падпарадкавання войскам гэтых краін, ці ўліцца в іхную армію. Ну і вам напішуць каментатары, што лукашэнкаўцы рыхтуюцца да такога сцэнара. Гэта відавочна, па-мойму, так. Стварэнне розных спецназаў. Яны разумеюць, што это можа быць адзіны варыянт і рыхтуюцца.
І іх там ну дзесяткі тысячаў, і вядзецца такая інтэнсіўная падрыхтоўка, мы гэта бачым з медыа. Ну тут дзесяткі тысячаў людзей наўрад ці набяруцца, ну якім чынам тады можна правесці дэакупацыю? Ну спытаюцца ж скептыкі пра гэта. Ну, я скептикам откажу, что поцікавьтесь спецназами и телоховниками Каддафи. Так вот, коли Каддафи брали, докладнее, коли он стал утекать со своей столицы с Триполи, кудись они просто зникли. И спецназы, и телоховники, и телоховницы, у которого их было тысячи. Вот знаете, вот есть такие парадоксы в истории. Ну, есть нават, кто старейший веком, мы проживали часы развалу Советского Союза. Со шматмиллионными спецназами, не спецназами, войском, спецслужбами и так далее. Зникло все, як некий дым. Ну, бачыце, мы гаворым пра стратэгічную перспектыву, як усё скончыцца. Я абсалютна згодны, але пакуль пасыплюцца гэтыя спецназы Лукашэнкі, што зразумела, так, на жаль, можа быць вельмі шмат бяды, так? Таму што, даруйце, калі ласка, вайсковая сітуацыя, калі яны сюды папруцца, калі пачнуць рэалізоўваць беларуская плацдарма свае аперацыі, я ўжо казаў, закрытыя межы, мабілізацыя, заградатрады, і Беларусі могуць нанесці, можа быць, страты большыя, чым нават нанеслі і наносяць Украіне. Вось у чым велізарная для нас праблема. Ну, а бачыце, як сябе таксама Захад праявіў. У 22-м годзе можна было Расію проста патушыць. Не хапіла рашучасці, таксама падрыхтаванасці не хапіла, зноў-такі карумпаванасці тых заходніх урадаў, крызіс філасофіі і гэтак далей. А расійскі менталітэт ён такі. З такімі з маньякамі іх трэба тушыць на старце. Так? Все, яны тады пасыплюцца. Даеш слабіну, потым яны цябе проста затопчуць, так? Што мы неаднойчы назіралі ў гісторыі. Раскруцяцца, затопчуць, таму што пасіянарная моц, яна на баку расейцаў. Паглядзіце, да? Далі наркаты, ідуць у бой, гранатамі сябе падрываюць і ўпэўненыя, што делают правае дело. Вось такая вялікая праблема, таксама момант з каштоўнасцямі. І для нас вельмі важная, калі гэтыя змены надыйдуць. Зноў-такі мы не гаворым праз 10 год ці 20. Гэта будзе ўсё разгортвацца ў найбліжэйшыя гады максімум. Вельмі важна датычна маральных арыенціраў саміх беларусаў. Таму што будзе сітуацыя, калі трэба будзе ясна раскласці ў галаве па паліцах датычна каштоўнасцяў, датычна незалежнасці, так? Датычна інтарэсаў беларускай нацыі, і трэба будзе праявіць моц у дачыненні да акупанта, у дачыненні да гэтага рэжыма, а можа быць у дачыненні да яшчэ кагосьці. Ну, бо іначай у адваротнай сітуацыі да нас будуць ставіцца як да суагрэсара, ну і з планамі, каб Беларусь стала там першай краінай свету, можна будзе развітацца. Моц трэба будзе праявіць. Ну, бачыце, у адным відэа пагаварылі пра планы генштаба Лукашэнкі, пра планы генштаба РФ, пра маральныя арыенціры і рэальныя праблемы, якія уласцівы сёння беларускаму народу. Пара.